Вітаю вас, мае сябры. Знаёмцеся, сёння новае імя на маім канале. Олег Грушэцкі, беларускі пісьменнік, журналіст, аўтар вершаў, казак і фэнтэзі для дзяцей і падлеткаў. Яго кніга, якая называецца «Краіна вымярэння», была выдадзена яшчэ ў 2019 годзе і на працягу 2 гадоў уваходзіла ў топ найлепшых беларускіх кніг. А сёння я хачу прадставіць вашай увазе 3 такіх кнігі аўтара Олега Грушэцкага. Гэта серыя кніг пра хлопчыка Янку і дзяўчынку Мілану. Першая з іх называецца «Рыцар Янка і каралеўна Мілана. Таямнічае каралеўства». Выдадзена гэта кніга ў 2021 годзе у выдавецтве «4 чвэрці». Хачу сказаць, па-першае, пытанне такое, аб чым жа гэтыя трылогіі, скажем так, пра хлопчыка і дзяўчынку? У 2 словах, канешне, аб усім адразу не раскажаш. Адно толькі скажу, яна захапляльная. І будзе цікавай, мабыць, дзецям і падлеткам узростам 10-12 гадоў. Я і сама, як той падлетак, шчыра кажучы, чытала яе па начах, таму што не магла адарвацца. Што хачу вам сказаць, паважаныя сябры. Разам з аўтарам кнігі Олегам Грушэцкім чытачы трапляюць у сярэднявечча. На першы погляд, зусім выпадкова, але калі мы чытаем гэту кніжку, то разумеем, што гэта зусім не так, не выпадкова. І пачынаецца гэта гістарычнае фэнтэзі з таго, што Янка і Мілана разам са сваімі бацькамі прыязджаюць да бабулі і дзядулі ў вёску на летнія канікулы. У нас таксама хутка канікулы, таму раю вельмі кніжку гэту пачытаць, а раптам і вам вот такое здарыцца з вамі падчас наведавання вёскі, дзе ўсё так цікава, дзе ўсё так старажытна, асабліва, калі у вас яшчэ ёсць прадзядулі жывыя. І вось гэтыя дзеткі праз некаторы час, як бы выпадкова, але гэта зусім не выпадкова, трапляюць у іншае вымярэнне часу праз люстэрка, якое знаходзілася ў каморцы ў іх дзядулю. І якая эта камора была заўсёды закрыта на ключ, але бывалі такія маленькія рэдкія выпадкі, калі дзядуля то забываўся яе замкнуць на ключ, то яшчэ якія-то былі прычыны для таго. І вось тут, у гэтым залюстрэчы, і пачынаюцца іх неверагодныя прыгоды. Канешне, перш-наперш яны з звычайных хлопчыка і дзяўчынкі пераўтвараюцца ў рыцара Янку і каралеўну Мілану. І я хачу дадаць вам маленькую рэмарку. Справа ў тым, што у школьным конкурсе, в раённым школьным конкурсе на лепшую, скажем так, прыгажосці, дзяўчынка Мілана была прызнана найпрыгажэйшай і атрымала шыкоўны прыз, інкруставаную каменьчыкамі дыядэму, якую ж она, канешне, захапіла з сабой у вёску, каб пахваліцца дзядулі і бабулі. А Янка на школьным турніры бліскуча выступіў таксама і выйграў адзін з галоўных прызоў. Хоць і пластмасавы, але вельмі праўдападобныя рыцарскія даспехі. Нагрудныя латы, шалом, гэта шлем, які надзяваюць на галаву. Шчыт і меч, размаляваныя срэбнымі і залатымі фарбамі. І, канешне, ён гэтыя даспехі таксама прывёз з сабой у вёску. І хачу я вам сказаць, сябры, што гэтыя рэчы ў свой час адыграюць значную, можа, нават галоўную ролю у тых прыгодах, якія чакаюць Янку і Мілану падчас падарожжа ў таямнічае каралеўства Сварга. У гэтым каралеўстве жывуць дужыя рыцары, дзівосныя, часам страшныя міфічныя істоты, сярод якіх нават цмок.
Дык вось пачынаецца гэта незвычайнае падарожжа дзяцей у гэта каралеўства Сварга, як я ўжо казала, дапамогай люстэрка, якое рассыпалася, калі дзеці пачалі ў яго глядзецца, рассыпалася на мелкія-мелкія кусочкі, яны перад імі такая, скажем так, адкрыўся нейкі чорны такі ход, і яны туды нырнулі ў гэты ход. І потым падчас сустрэчы спачатку з вужам, а потым з мудрым пугачом высветлілася, што згодна старажытнага падання высакародны рыцар з юнай каралеўнай, якія уздымуць народ каралеўства Сварга, узначаліць войска і будуць змагацца супраць злога чараўніка Волха і яго ваўкалакаў, якія захапілі гэта каралеўства. І яго падданым вельмі цяжка жылося пры гэтым ведзьмаку. І хачу сказаць, што у выніку, канешне, дзеці пад кіраўніцтвам гэтага хлопчыка і дзяўчынкі, народ гэта каралеўства Сварга атрымае перамогу. Але дзеці на пачатку, пачуўшы ўсё гэта ад пугача, вельмі разгубіліся. Я зараз вам зачытаю маленькі абзац гэтай кніжкі. Як звычайныя хлопчыкі дзяўчынка і раптам героі паданняў, надзея на вызваленне цэлага каралеўства. Хто б мог такое падумаць? Але ж нездарма кажуць, героямі не нараджаюцца, героямі становяцца. І гэта не залежыць ад узросту. І гэта залежыць не ад узросту, а ад таго, што ў душы і ў сэрцы. Гэта залежыць ад цябе самого. І ў галовах Янкі і Міланы пачалі ўзнікаць розныя думкі. Ну, калі не мы, дык хто? Калі патрэбны героі, дык чым мы горшыя? Чаму б, калі нехта верыць у іх, сапраўды не ўзяць на сябе такую ганаровую адказнасць і паспрабаваць зрабіць усё, што ў іх сілах? Гэта ж лепей, чым потым усё жыццё думаць, што так нічога і не зрабіў, так і не прыклаў намаганняў да зменаў на карысць дабра. А там час пакажа. Затое сумленне будзе чыстае ад таго, што ты змагаўся за праўду і справядлівасць, а не хаваўся і пад некага прагінаўся, як паслугач і баязлівец. Адвага і гонар – вось тыя якасці, якіх трэба трымацца, калі хочаш стаць тым, каго будуць успамінаць як героя. Ну што ж, урэшце рашуча заявіў Янка, калі я рыцар, варта і паводзіцца як рыцару. Я згодны. Мы згодныя, не меней цвёрда выправіла яго Мілана. Мы згодныя, пагадзіўся Ян, гледзячы з павагай на сваю сястру. А пугач у гэты час адказаў ім: у глыбіні душы я верыў, што гэта менавіта вы. Думаю, я не памыляюся ў вас. Вы, тыя, каго мы так даўно чакалі. Падобна, цяпер да нас ідуць вялікія змены. Ну, вось так аптымістычна дзеці вырашылі, што сапраўды, чаму б не стаць героямі, калі на іх нейкае спадзяванне ёсць. Хачу сказаць, што на шляху юных герояў будзе шмат страхаў і перашкод, але яны пераадолююць іх з гонарам. Бо, як расказаў ім раней дзядуля іхні род паходзіў ад сапраўдных рыцараў. І ў дзядулевай каморцы нават герб фамільны захаваўся, які яму дастаўся ад яго яшчэ дзеда, і які ён быў павінен перадаць сваім унукам Янку і Мілане. Дык вось, разам з тым мудрым пугачом і з вужам, які першы іх сустрэў у залюстрэчы, дзеці распрацавалі план для сябе, азначылі тыя дзеянні, тыя захады, якія яны павінны былі зрабіць, каб заваяваць давер таго народа каралеўства Сварга і атрымаць падтрымку падчас барацьбы з гэтым ведзьмаком Волхам. І далей чытача чакаюць такія прыгоды, што нават адарвацца немагчыма.
Я вось толькі маленькі ўрывак вам пачытаю, як яны з мужам прабіраліся праз до каралеўскага замка гэтага волха, праз паганае балота, праз мёртвы чорны лес. І зараз я вам крышачку зачытаю. Раптам Янка з Міланай адчулі, што нешта моцна схапіла іх за ногі. Ад сполаху у іх перахапіла подых, сэрца ледь не выскачыла ў тое паганае балота. Мілана злякана крычала, дзеці адчайна спрабавалі выдрацца, але нічога не атрымлівалася. Яны толькі адчувалі, як іх яшчэ болей зацягвае. І зацягвае не багна, а нехта, хто схапіў іх дужымі рукамі. Аднаму вужу ўдалося гэта унікнуць, бо ён плыў па паверхні і хутка выскачыў з вады. Раптам з балота вынырнула вялізная калматая галава. Яна атрэслася, і пырскі паляцелі з яе кудлаў у розныя бакі. Жахлівая пачвара разявіла сваю велізарную пашчу ад вуха да вуха грамаднай галавы. І было незразумела праз такі рот, дзе заканчваецца галава, а дзе пачынаецца цела. У роце зіхацелі белыя зубы, а язык чырванеў, нібы агонь. Падавалася, што пачвара можа вас пракаўтнуць цалкам і нават не ўдавіцца. Цела выглядала ці то як у здаравеннага тоўстага чалавека, ці то як у звера страшнага і калматага. А кудмы былі такія парослыя, купкамі моху. Безумоўна ж, гэта быў той самы багнік Кадук. Хто насмеліўся забрацца ў маё балота, ды патрывожыць мой спакой? Пачуўся гучны голас, ад якога нават затрэліся пад каленкі. Мы, спалохана пачалі заікацца дзеці. Што мы? Нібы здзекаваўся з іх багнік. Забыліся на свае імёны, і чаго вас сюды занесла? Мы ідём да Вярнігары. Урэшце набраўся смеласці Янка. Да Вярнігары? Ха-ха-ха! Гучна засмяяўся Кадук, і з яго рота пайшоў такі смурод, што перакрываў сабою нават пах гнілога балота, ад чаго Янка і Мілана не маглі не зморшчыцца. А ці вядома вам, працягнуў ён, што волат Вярнігара не жадае нікога бачыць. Ён асабіста прасіў мяне нікога да яго не прапускаць. Так, мы ведаем гэта. Ведаеце, чаго тады сюды сунуліся? Паверце, справа ідзе пра лёс усяго каралеўства Сварга. Каралеўства? Усміхнуўся багнік. А які мне клопат ад гэтага? У мяне ёсць сваё балота, яго мне стае. Але ж вы не можаце быць такім бессардэчным, запярэчыла Мілана. Пакутаюць вашы знаёмыя, мажліва, нават сваякі, а вы кажаце, што вам да гэтага няма клопату. Я не веру, што вы можаце быць такім абыякавым. Мо у вас і няма блізкіх сяброў, але мусіць жа нехта быць, хто вам хоць крышачку дарагі. Было відаць, што гэтыя словы кранулі нешта ў глыбіні душы гэтай страшнай пачвары. Можа, таму, што добрае сэрца Міланы шчыра верыла, што нават унутры самай страшнай і жудаснай істоты жыве кропля нечага добрага і спагаднага. Бо гэта павінна быць у сэрцы кожнай жывой істоты. Ну, добра, здаўся нарэшце багнік, які, безумоўна, адчуў пах расслабляльнага ядлоўцу. Гэта, дарэчы, дзеці ім намазаліся, як ім параіў той самы вуж. Магчыма, я вас і прапушчу, але і тое толькі таму, што пра мяне гэта папрасілі мае сяброўкі вужалкі. І з твараў Янкі і Міланы знікла трывога. Ну, а як было далей, вы даведаецеся, калі будзеце самі чытаць гэту кніжку. Далей дзеці трымалі шлях, як мы ўжо здагадаліся, да волата Вярнігары і звярнуліся да яго з просьбай аб падтрымцы ў іх вось гэтай барацьбе з волхам. А далей будзе яшчэ цікавей. Там яшчэ і цмок задзейнічаны, і яго яйка, якое ён накладваў дзесьці атлаў, а потым злы волх трымаў, так скажем, на кароткім ланцугу гэтага цмока, таму што ён мог бы знішчыць это яйка, і за гэта цмок служыў яму
беспярэчна, не меў магчымасці яму пярэчыць. Пра тое, як завяршылася бітва з жудасным волхам і яго ваўкалакамі, якія яшчэ героі, якія яшчэ істоты прысутнічаюць у гэтай цікавай гістарычным фэнтэзі, як, адзначыўшы перамогу, Янка і Мілана вярнуліся ў свой звычайны свет, як жыхары каралеўства не хацелі іх адпускаць і вельмі прасілі час ад часу наведаваць іх у гэтым каралеўстве. Вы, паважаныя сябры, даведаецеся, калі прачытаеце гэту кнігу, а набыць яе можна і ў бібліятэках нашай краіны, і ў кнігарні яны ёсць, і нават на сайце выдавецтва «4 чвэрці». А я сёння з вами развітваюся, і ў наступны раз я раскажу вам крышку коротка яшчэ пра наступныя кніжкі. А сёння я вам напамінаю, што мы вялі размову пра кнігу Олега Грушэцкага «Рыцар Янка і каралеўна Мілана. Таямнічае каралеўства». Дзякую вам за ўвагу. Заходзьце на мой канал «Казкі на канапе».